Припинок. Аўтавакзал. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Завод газаапарат. Прыпынак. Завод газаапарат. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Універсітэт. Аўтобус рухаецца па маршруту нумар 12. Прыпынак. Універсітэт. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Гогаля. Прыпынак. Гогаля. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Бульвар касманаўтаў. Прыпынак. Бульвар касманаўтаў. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Бульвар Шаўчэнкі. Паважаныя пасажыры, не забывайце своечасова аплачваць праезд. Разавыя праязныя білеты можна набыць у вадзіцеля. Продаж ажыццяўляецца толькі на прыпынках. Падчас кантролю продаж не праводзіцца. Прыпынак. Бульвар Шаўчэнкі. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Варшаўскае шаша. Прыпынак. Варшаўскае шаша. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Махновіча. Прыпынак. Махновіча. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Санта 53. Прыпынак. Санта 53. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Калесніка. Прыпынак. Калесніка. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Сярэдняя школа нумар 1. Паважаныя пасажыры, не забывайце своечасова аплачваць праезд. Разавыя праязныя білеты можна набыць у вадзіцеля. Продаж ажыццяўляецца толькі на прыпынках. Падчас кантролю продаж не праводзіцца. Прыпынак. Сярэдняя школа нумар 1. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Ветраная. Прыпынак. Ветраная. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Магазин. Прыпынак. Магазин. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Вулькаўская. Прыпынак.
Вулькаўская. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Рабінавая. Прыпынак. Рабінавая. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Мікрараён паўднёвы. Паважаныя пасажыры, не забывайце своечасова аплачваць праезд. Разавыя праязныя білеты можна набыць у вадзіцеля. Продаж ажыццяўляецца толькі на прыпынках. Падчас кантролю продаж не праводзіцца. Прыпынак. Мікрараён паўднёвы. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Жукова. Прыпынак. Жукова. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Абаронцаў айчыны. Прыпынак. Абаронцаў айчыны. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Вуліца Гвардзійская. Канцавы прыпынак. Падрыхтуйце праязныя дакументы для кантролю. Выхад будзе праводзіцца праз пярэднія дзверы. Прыпынак. Вуліца Гвардзійская. Канцавы прыпынак.